Ja, wir sind nicht Можна щось. Вітаем наших гледачоў. Мы вядзем жывы эфір з плошчы Свабоды, дзе сёння на 15-ю гадзіну быў прызначаны пачатак жаночага маршу пратэстаў. Як вы бачыце, цяпер тут сабралася некалькі сотняў жанчын усяго. Адразу ж прыехалі сілавікі у вось такіх формах зялёнага колеру без апазнавальных знакаў і пачалі адцясняць жанчын з плошчы. Мы бачылі некалькі затрыманняў, якія праходзілі зрэшты даволі брутальна. Бачыце, што цяпер сюды пад'ехалі некалькі аўтазакаў, бачу адсюль 3, а таксама машыны, аўтобусікі з сілавікамі у экіпіроўцы. Вось можаце паглядзець, як цяпер выглядае супрацьстаянне сілавікоў з жанчынамі. Насамрэч, на гэты марш заклікалі прыносіць фотаздымкі сваіх сябровак, блізкіх, знаёмых, тых, хто быў затрыманы, тых, хто трапіў на акрэсціна з жанчын. І такі лозунг быў сённяшняга мерапрыемства «Сяброўка за сяброўку» выходзіць на плошчу. І вось некалькі сотняў чалавек тут было. О 15-й гадзіне, калі мы тут з'явіліся, пабачылі прыкладна чалавек 400 максімум было. Частка з іх разбеглася, калі прыехалі сілавікі, ну а частка засталася на плошчы Свабоды і стала ў так званую счэпку. Бачым, што сілавікі таксама стаяць у счэпцы. І цяпер вось ніякага руху не адбываецца, але былі затрыманні дастаткова брутальныя. У жанчын выхоплівалі чырвона-белыя сцягі, іх цягнулі ў гэтыя бусікі, якія прыпаркаваныя проста на плошчы. Вядома, што ў журналістаў правяраюць пасведчанні, але пра затрыманні журналістаў пакуль нічога не вядома, прынамсі пакуль. Вельмі цікава, што у мегафон сілавікі кажуць: шаноўныя грамадзяне, просім разысціся, але вось гэтая ветлівая форма кантрастуе з паводзінамі, кантрастуе з тым, што жанчын штурхаюць, прымяняюць да іх фізічную сілу. Спадзяемся, вы добра нас чуеце, карцінка таксама добрая, таму пішыце каментары пад гэтай трансляцыяй, таксама дзяліцеся ею з сябрамі дзеля супольнага прагляду. Я нагадаю, што гэта жаночы марш, традыцыйны ўжо для суботы жаночы марш, які пакуль не паспеў стаць маршам, а выглядае проста як адцясненне жанчын з плошчы. Сюды пад'ехаў аўтазак, імаверна, цяпер будуць затрымліваць жанчын. Мы пастараемся гэты момант вам паказаць, наколькі гэта бяспечна. Бачым, што гэта набывае такі даволі небяспечны характар, таму што плошча невялікая, а штурханіна тут вельмі моцная. Таксама вось цікавая такая характэрная з'ява. З сілавікоў здзіраюць маскі. Жанчыны спрабуюць зняць маскі з амапаўцаў. Вядома, што ў некаторых тэлеграм-каналах з'яўляліся такія адмысловыя заклікі менавіта да таго, каб такім чынам дэананімізаваць сілавікоў, то бок, каб іхнія твары трапілі ў аб'ектывы фотакамераў, каб яны трапілі ў тым ліку і ў рэпартажы ў жывым эфіры. Журналісты трымаюцца пераважна на адлегласці. Раней таксама папярэджвалі сілавікі пра тое, што варта трымацца на адлегласці 50-100 метраў. Частка людзей заходзіць у летнюю тэрасу, у памяшканне. Дзяўчыны, каб уратавацца, вось бачыце, пералязаюць цяпер праз плот.
і спрабуюць такім чынам уратавацца ад затрымання. Трапляючы на летнюю тэраску і вось адсюль выходзяць. І такім чынам яны расканцэнтраваліся, каб не даць сябе затрымаць. Бачна, што і Ніна Багінская, вядомая легендарная актывістка Ніна Багінская, ужо засталася без свайго бел-чырвона-белага сцягу. Магчыма, яго адабралі, магчыма, сілавікі яго вырвалі з рук у Ніны Багінскай, як гэта ўжо было ў папярэднія разы, калі яе пачыналі штурхаць. Бачым, што супрацоўнік кавярні, імаверна, гэта супрацоўнік кавярні, ён цяпер уступае ў такую спрэчку з сілавікамі, кажа, што спрабуе давесці, што жанчыны знаходзяцца на тэрыторыі установы ўжо, а значыць, затрымліваць іх не варта там. На жаль, мы не можам падысці бліжэй да гэтага эпіцэнтру, бо там насамрэч адбываецца моцная штурханіна. Бачым, што затрыманні ідуць. Проста цяпер дзяўчат па такім калідорчыку замапаўцаў праводзяць унутр аўтазаку. Жанчын актыўна затрымліваюць. Імаверна, лік затрыманых будзе ісці сёння на дзясяткі. Людзі, якія засталіся па-за адчапленнем АМАПу, вельмі эмацыйна рэагуюць на гэтыя затрыманні і абураюцца гучна. Добрый дзень, магчыма, можам з вами пагаварыць цяпер. Скажыце, калі ласка, вось гэтыя затрыманні брутальныя, якія цяпер адбываюцца, як на іх можна, за гэтым можна назіраць, і што вы адчуваеце цяпер? Как и всегда, в принципе, ужас и недоумение, за что вообще, в принципе, людей задерживают. Непонятно, я, насколько понимаю, здесь никто ничего не выкрикивал, ничего не делал. И так вот на улице просто так себе подошли, забрали. И вообще, конечно, девчонок очень жалко, потому что их берут очень брутально и жестоко. Нават назирать болюча, правда? Да. Сердце колотится, очень страшно тут жить, на самом деле. Дякую вам великие. Некоторые люди уступаюць у спрэчкі з іншымі прысутнымі на плошчы. Не будьте добры слева либо справа. В целях вашей же безопасности отступите в сторону. Нас просят адысці налево альбо направо у мэтах нашай уласнай бяспекі, так сказаў адзін з замапаўцаў. Але, канешне, тут не ідзе гаворка пра бяспеку. Бачна, што некаторыя жанчыны прыйшлі з дзецьмі, нават маленькімі. Бачна, што дзеткі перапужаныя, але жанчыны ўсё ж застаюцца пакуль на плошчы, нягледзячы на гэты хапун, які мы толькі што назіралі. А вот потому что, чтобы их никто не узнал. Што з вами здарылася? Ударили? Ёсць, магчыма, пацярпелая дзяўчына. Цяпер паспрабуем паглядзець. Што з вами здарылася? Вас ударили? Ребят, не трогайте, пожалуйста. Погодите, калі ласка. Успокойтесь, калі ласка. Дороженькая, Мне просто распорядитесь. паническая атака. Вас ударили? Не? Глотни, пожалуйста, глотни. Пожалуйста, не показывайте мне маленький смотрит, там с ума сойти. Хочаце падзяліцца тым, што вы пабачылі, што адчуваеце? Цяпер не. Добра, дзякую вялікі. Бачым, што некаторыя перажываюць вельмі эмацыйна тое, што адбываецца цяпер на плошчы Свабоды. Дзяўчына нам сказала, што яе здарылася панічная атака, і гэта таксама вельмі сур'ёзна, як гэта было б фізічнае пашкоджанне, эмацыйнае, не менш страшнае для людзей. Аднак жанчыны ўсё яшчэ застаюцца на плошчы. Пераважна тут, канешне, журналісты, але не шматлікія ўдзельніцы там-сям яшчэ застаюцца. Мы іх можам назіраць адсюль.
Яны стаялі ў счэпцы і спрабавалі такім чынам уратаваць сябе, сваіх паплечніц ад затрыманняў, аднак не ўдалося, і неўзабаве мы будзем мець дакладную колькасць затрыманых жанчын. Некаторых з іх завялі, я нагадаю, у аўтазакі. Паводле прыкладных ацэнак можа ісці гаворка тут пра дзясяткі затрыманых. Частка з іх былі да гэтага заштурхнутыя сілавікамі ў бусікі, у цывільныя бусікі, ну а частка у аўтазаках знаходзіцца проста цяпер. Бачым 3 аўтазакі на плошчы Свабоды. Яшчэ прысутныя тут, дагэтуль прысутныя тут сілавікі. Давайте проста паназіраем за тым, як гэта выглядае. Бачна, ці то яны сходзяць, ці то яны будуць затрымліваць тых, хто на ходніках. Давайте паглядзім за тым, што адбываецца цяпер на плошчы. Бачым вельмі шмат сілавікоў. Тут у цывільным стаяць бусікі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бусікаў я налічыла цяпер на ходніках ля плошчы Свабоды. Аўтазакі яшчэ не... вось бачым, што з'язджаюць ужо з затрыманымі. Але сілавікі яшчэ застаюцца часткова на плошчы. Жанчыны суправаджаюць іх воклічамі «ганьба», такім чынам выражаючы сваё абурэнне з нагоды масавых затрыманняў іхных сябровак, паплечніц сёння на плошчы Свабоды. Свою акцию? Сегодня милиция устроила акцию круче, чем мы. Понимаете? Круче и нагляднее, чем мы. Мы вышли мирно сказать, что мы солидарны с женщинами, которые сидят на кресте в Жодино. И вот, пожалуйста, наш ответ. Ну, вы понимаете, что это за власть? Это власть в глазах людей, это власть слышать людей. Это разве наша власть? Какое отношение они имеют к нашей Конституции? Какое отношение они имеют к правоохранительным органам? Никакого. Вы видите сами. Мирные женщины, ни ломиков, ни дротиков, ни алкоголичек, ни наркоманок. Понимаете? Вот вам сегодняшняя Беларусь. Скажите, калі ласка, магчыма, можна з вами паговорить, ці вы таксама пацярпелі падчас гэтай штурханіны? Ну, вылетело плечо, у меня привычный вывих, мне треба его беречь. Но я сама, видите, они уже выкликали хуткую допомогу сябри. Но я так опустила, дернула, оно стало на место, так что на место. А лишь вот поглядите, там женщины тоже перекрывают, им рук, они их выводят. Вы стали перед автозаком? А чтобы они не хутко вывозили их. Ніна Багінская тлумачыць, навошта яна стала перад аўтазакам. Яна хацела, каб не вывозілі адсюль затрыманых дзяўчат, аднак гэта не дапамагло, і на вялікі жаль усё ж гэтыя аўтазакі цяпер з'ехалі. Засталіся толькі кветкі, раскіданыя чырвона-белыя кветкі на асфальце, як напамін пра тое, што літаральна некалькі хвілінаў таму тут адбываліся жорсткія затрыманні. Бачым вось парэшткі плакатаў, такія засталіся тут змятыя, таксама стужачкі ляжаць бел-чырвона-белыя. І
Кавярня, бачым, таксама пацярпела. Цікава, якім чынам сілавікі будуць кампенсаваць гэтую шкоду ад таго, што тут адбылося. Разбілі, бачым, скрыначкі, вазончыкі з кветкамі. Разбілі. Шкло не пабілі, падаецца, нідзе, але ўсю прыгажосць разбурылі. Давайте запытаем, якім чынам людзі будуць дамагацца кампенсацыі гэтай шкоды. Магчыма, з кімсьці з кіраўніцтва можна пагаварыць, альбо проста з супрацоўнікаў. Добрый дзень, тэлеканал Белсат, вядзем жывы эфір, бачым, што вы спрабавалі нешта патлумачыць супрацоўнікаў міліцыі. Можа, вы распавядзіце нам, як адбывалася гэтая гутарка з імі, што вы казалі ім, што яны вам адказвалі? Они мне отказали только одно, ответили, что они придут за мной. Вот, пока никого не было. Так і сказалі. Так и сказали. А вы ім што казалі? Прабачце, а вы ім што казалі? Спросил, что они делают, чтобы люди не сломали летнюю террасу. С чего вы их давите? Вот, они мне ответили, ты следующий, придем за тобой. Якім чынам кіраўніцтва будзе дамагацца кампенсацыі шкоды за разбітыя вазончыкі? Я будем разговаривать с управляющим заведения, ее нет на месте еще. Вашыя ўвогуле эмоцыі, калі вы гэта бачыце, што з жанчынамі такім чынам абыходзяцца? Я промолчу, на этот не отвечу, хорошо? Дзякуй вялікі. Мы пагаварылі з супрацоўнікам кавярні Гамбрэнус, на тэрасе якой разбілі вазоны сілавікі падчас затрыманняў. Паглядзіце, як выглядае перапалка з міліцыянтамі, якія стаяць. Прабачце, калі ласка, прабачце, мяне затрымліваюць? Што, навошта? А хто вы? Ваши документы? Прабачце, калі ласка, можна я вам покажу пашпарт просто? Вы не в оплате, здесь такие же матери, А, вот. Мы толькі што пабачылі нешта падобнае да спробы затрымання мяне. Супрацоўнік неяк неўпэўнена папрасіў дакументы, але пасля гэтага мне ўдалося проста сысці. Я была гатовая паказаць свой пашпарт, але ўсё ж я думаю, што працяг працы важнейшы за камунікацыю з міліцыяй. Жанчыны скандуюць «Далучайся». Яны пачалі ісці па ходніках. Мы пакуль не ведаем, у які бок яны накіроўваюцца, але я спадзяюся, што неўзабаве даведаемся. Для тых, хто далучыўся да нашай трансляцыі, нагадаю, што вы глядзіце жаночы марш, які, нягледзячы на брутальныя затрыманні і перашкоды з боку сілавікоў, усё ж, імаверна, цяпер адбываецца, бо частка жанчын здолела не патрапіць у аўтазак і прарвацца да сваіх сябровак. Цяпер вось на вуліцы Леніна стаіць прыкладна, можна сказаць, больш за сотню удзельніц. Гэта не шматлікі марш, пакуль што не шматлікі марш, бо ён адразу ж сустрэў вельмі жорсткі ціск, вельмі жорсткія фізічную сілу. Бачныя аўтазакі цяпер едуць.
паговорым з кімсьці з удзельніц, тых, хто ўсё ж здолеў патрапіць. Не? Не гатовыя? Не, пакуль жанчыны не гатовыя. Давайте пройдзем праз дарогу, тады, магчыма, з кімсьці з іх мы зможам пагаварыць. Добрый день, телеканал Белсат, вядзем жывы эфир. Скажите, калі ласка, ваши эмоции от того, что отбылося сегодня до початку марша? Нас пытаются запугать, но это уже не запугивание. Мы просто готовы бороться до конца, потому что возврата назад уже просто нет. Мы победим, мы побеждаем. И слабость власти в том, что они хватают женщин. Это проявление слабости, а не силы. Живи Беларусь! Чем больше бьют, чем больше хватают, тем больше людей выходит. Посмотрите, сегодня присоединяются к нам пенсионеры, которые не безразличные. И сегодня больше и больше людей выходит. Дякую велике. Меня сегодня назвали полицайкой и бандеровкой. Вас назвали? Да. А за что? Потому что я не то что просила и требовала отпустить девчат, отпустить молодежь. Они сказали, ты полицайка и бандеровка. Дякую, што распавялі гэтую гісторыю нам. Бачым, што некаторыя жанчыны прыйшлі вось такімі патэльнямі. Збіраліся яны рабіць па магчымасці самы гучны марш. А чаму гучны? Бо вось заклікалі прыносяць патэльні, розныя з сабой музычныя інструменты, магчыма, альбо вось такія імправізаваныя музычныя інструменты ў выглядзе рознага посуду. Цяпер жанчыны рухаюцца па плошчы Свабоды, але ўжо з другога яе боку, у бок Нямігі накіроўваюцца прыкладна. Пару сотняў жанчын тут цяпер я магу пабачыць, але гэта зноў жа лічба прыкладная. Дакладная з'явіцца трошкі пазней. Добрый день, телеканал Белсат, вядзем жывы эфир. Скажите, чаму жанчыны працягваюць выходзіць, нягледзячы на такія жорсткія затрыманні і на тое, што іх штурхаюць, б'юць? Потому что белорусские женщины бесстрашные, и это реально женская революция. Насколько это может быть? И я думаю, что мужчины, которые остались еще сидеть на диванах, глядя на этих женщин, просто не смогут остаться равнодушными. Просто женщины — это такой триггер, мне кажется, для всего общества. И мне кажется, у женщин просто очень развит материнский инстинкт, который просто не может спокойно сидеть и ничего не делать. Дякую велике. Прыкладна пару сотняў жанчын мы бачым цяпер на Нямізе. Яны накіроўваюцца ў бок праспекту Пераможцаў. Пад воклічы «Жыве Беларусь», а таксама далучайся, такім чынам заклікаючы іншых жанчын далучацца да гэтага шэсця. Давайте працягнем гаварыць з удзельніцамі. Вітаю, телеканал Белсат. Хотели поговорить с вами, это девчата, так, с ободвума. Скажите, чаму працягваеце выходзіць, нягледзячы на тое, што тут адбываюцца жорсткія затрыманні, нас б'юць, нас жанчын я маю на увазе? Потому что не боимся. Потому что вельми дорого свобода. Да, нужно что-то делать, чтобы нас заметили, и надо продолжать. Это правда. Нам важно, чтобы уже наконец-то это переменилось, и чем скорее, тем лучше, поэтому мы выходим каждый раз. Но немного страшно. Страшно. Так, месяц працягваюцца пратэсты ў Беларусі. Як вам падаецца, колькі яшчэ жанчыны, у прыватнасці жанчыны, готовыя выходзіць на улицы? Я думаю, что девушки готовы выходить сколько понадобится. Возможно, это еще на несколько месяцев затянется, потому что протест мирный и, то есть нужно время. Но я думаю, что все люди это понимают и все готовы продолжать и не останавливаться.
Але вы кажаце, што пратэст мірны, а вось улады рэагуюць такім чынам, нібыта ён зусім не мірны, пачынаюць штурхаць жанчын. Што вы пра гэта думаеце? Ну, это только не с нашей стороны. Ну, то есть... Они боятся просто. Да, они боятся. Они боятся, и боятся. поэтому такая реакция. Они пытаются, чтобы на улицах не было видно протеста, то есть убрать с глаз, якобы ничего нету и все хорошо, но это неправда, и мы будем показывать, что как бы не все хорошо в стране. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Бачым, што ёсць таксама тут і хлопцы, якія прыйшлі разам са сваімі сяброўкамі, са сваімі маці, магчыма, іх суправаджаюць. Добрый день, добрый день. Телеканал Белсат, прабачце, можна, калі ласка, з вами пагаварыць? Не? А, гэта выпадковы мінак проста. Мы хацелі з ім пагаварыць, пабачылі чалавека з кветкамі, хацелі пагаварыць, але ён быў да гэтага не гатовы. Ну, таксама ўжо традыцыйным стала сімвалам падтрымкі сігналы ад машын, якія прыязджаюць міма пратэстоўцаў. Вітаю, телеканал Белсат, можна з вами паговорити, калі ласка, вядзем жывы эфір. Ці не страшна выходзіць дзяўчатам, нягледзячы вось на такія жорсткія затрыманні? Очень страшно, очень. Але чаму вы працягваеце? Я хочу жить в свободной стране, я не хочу ничего бояться. Я хочу, чтобы мой ребенок тоже жил в свободной стране, и поэтому я здесь. Прыйшлі з сяброўкай? Сестрой. З сестрой, так? Скажите, а вось сярод вашых знаёмых жанчын ёсць хто-небудзь, хто падтрымлівае дзейную ўладу? Есть, к сожалению, да, это моя бывшая одногруппница. И, к сожалению, это моего возраста девушка. И, к сожалению, да, такие есть. Як вы думаеце, большасць усё ж на чыім баку? На баку ўладаў альбо на баку пратэстоўцаў? Все равно на стороне правды, добра и света. У меня нет ни одного знакомого, который был бы за. Ну, просто нет. Дзякуй, што падзяліліся, дзякуй за каментар. Ой. Я иду. Я иду. Не бегите, нога болит, сама. Пожалуйста, мы вас проводим. Иду. Здрасте. Ой. Она вот сюда смотрит.